95 гадоў з дня заснавання старэйшага літаратурна-мастацкага выдання Беларусі часопіса «Полымя». У яго стварэнні прымалі непасрэдны ўдзел народныя пісьменнікі Янка Купала і Якуб Колас. Гісторыя часопіса – гэта гісторыя беларускай літаратуры, яе лепшых узораў. У «Полымі» друкавалі свае творы Платон Галавач, Цішка Гартнер, Аркадзь Куляшоў, Максім Танк, Кандрат Крапіва, Васіль Быкаў, Іван Нагоненко, Егор Барадулін, Михай Стральцоў, Барыс Саченко і шмат хто яшчэ. Менавіта на старонках часопіса чытачы ўпершыню пазнаёміліся з раманамі «Людзі на балоце» Івана Невіча, «Птушкі з гнёзда» Янкі Брыля, «Каласы пад сарпом» Владимира Тараткевича, «Сэрца на далоні» Івана Шамякіна, «Чужая бацькаўшчына» Вячеслава Адамчыка і шматлікімі іншымі творамі, якія даўно сталі класікай беларускай літаратуры. Сёння выданне адлюстроўвае сучасны літаратурны працэс Беларусі, знаёміць чытачоў з лепшымі узорамі замежнай літаратуры. На працягу шмат гадоў, на моих стагоддзя, у часопісе добрая творчая атмасфера. І зараз вельмі прыемна назіраць за гэтым сплавам маладосці і досведу, і што робіць «Полымя» вот гэту планку, якую калісьці нашы выдатныя рэдактары паднялі часопіс на гэту планку, яна не падае, яна застаецца такой высокай, як калісьці тады. І гэта добра, што «Полымя», як і іншыя часопісы, яны нясуць гэта слова літаратурнае, слова высокамастацкае, як да моладзі, так і да больш сталага нашага чытача. За гэта вам вялікі дзякуй і шмат гадоў яшчэ, шмат дзесяцігоддзяў, магчыма, стагоддзяў «Полымя». І спадзяюся, што ў складзе выдавецкага дома «Звязда». Ад першага ж нумара, который вось акурат у мяне цяпер у руках, я яго сцягнуў з выставы, пасля вярнуў назад. Супрацоўнікі пастараліся бібліятэкі прадэманстраваць гэтую гісторыю, 95-гадовую гісторыю зменаў, якія адбываліся з часопісам, са складам рэдакцыйнай калегіі, са складам рэдакцыі, са складам і кірункам дзейнасці часопіса, который таксама мяняўся. Мяняўся фармат, мяняўся аб'ём, мяняўся ідэйны пасыл. У самым першым нумары, з чаго ўсё і пачалося, мы з аднаго боку бачым ужо, так бы мовіць, заяўку на вялікую будучыню. Першыя ж імёны нам усім цудоўна вядомыя: Цішка Гартнер, Міхай Шчарот, Алесь Гурло, Андрэй Александрович, Янка Журба, Бядуля, Ігнатоўскі, Жылунович, Грамыка, Смоліч, Петухович. Ну, фактычна мы бачым эліту тагачаснай літаратуры і літаратуразнаўства ўжо ў першым нумары. І гэтак засталося да сёння. Кожны нумар часопіса ў самыя цяжкія перыяды вайны, паваеннага аднаўлення, перыяды рэвалюцыйных падзей 20-х гадоў, у цяжкія часы заўжды часопіс захоўваў вельмі высокі ўзровень і патрабаванні да аўтараў пісьменнікаў, да аўтараў літаратуразнаўцаў і мовазнаўцаў. У першым жа нумары адразу была апублікаваная праграма часопіса пад назваю «Нашы заданні». На 4 старонках, калі не памыляюся, ад імя рэдакцыі былі апублікаваныя галоўныя тэзісы, з которымі часопіс ішоў. І ішоў ён з вельмі яркай праграмай. Назва часопіса вымагала